Спартыўныя аб'екты Брэста тое, чым безумоўна ганарацца брэстаўчане. Тое, што характарызуе абласны цэнтр як спартыўна-прагрэсіўны. Званне другой спартыўнай сталіцы Беларусі пасля Мінска цалкам апраўдана. Багатая інфраструктура, шматфункцыянальнасць і сучасная аснашчанасць спорткомплексаў. Інтарэс да спорту вялікай колькасці брэстаўчан. Маштаб спаборніцтваў, якія праходзяць на брэсцкай зямлі. Спіс далёка не поўны, але дастаткова аб'ектыўна адлюстроўвае прагрэсіўнасць у гэтым напрамку. Дасягненні ў галіне спорту ацанілі даволі высока і калегі з Расіі на чале з міністрам спорту Олегам Матыцыным. Нават за дзень не паспелі ахапіць экскурсію ўсе запланаваныя спартыўныя славутасці, але ўражанне склалася. Инфраструктура соответствует всем, я сказал, международным стандартам и созданы все необходимые условия для подготовки сборных команд Беларуси, ну и, что не менее важно, для тренировочного процесса детей. Мы видели в центре именно Мешкова очень хорошо развитый тренировочный процесс. Комфортные условия увидели и в Олимпийском центре подготовки по водным видам спорта, по легкой атлетике. Страна богата традициями, богата победами на Олимпийских играх, на чемпионатах мира. Это очень хорошим стимулом является для занятий спортом. У праграме візіту і наведвання мемарыяльнага комплексу «Брэсцкая крэпасць-герой». Тут гасцей Брэста павітаў старшыня аблвыканкама Анатоль Ліс. Прадстаўнікі братэрскіх народаў склалі вянкі і ушанавалі памяць загінуўшых. Далей да абмеркавання актуальных пытанняў, звязаных з усебаковым развіццём спорту, у тым ліку сумесным, за круглым сталом. Асабістую увагу надалі тэме падрыхтоўкі спартыўнага рэзерву на рэгіянальным і рэспубліканскім узроўнях. Дарэчы, тэма актуальная. Маладыя спартсмены прынеслі Беларусі істотныя перамогі ў 2019-м. Працаваць і нарошваць патэнцыял у гэтым напрамку – залог будучых высокіх спартыўных дасягненняў. Як зрабіць падрыхтоўку перспектыўных спартсменаў максімальна эфектыўнай, менавіта аб'яднаць намаганні і магчымасці двух бакоў. В свое время определили о том, что базы Российской Федерации, в первую очередь дальневосточные спортсмены Республики Беларусь смогут использовать для подготовки, для акклиматизации уже непосредственно перед Олимпийскими играми. Поэтому сегодня мы готовы продолжить это сотрудничество с учетом того, что пандемия внесла коррективы в проведение Олимпийских игр на год у нас сместились. Сегодня мы должны обсудить вопросы по разным видам спорта, как вот в этих условиях мы можем в том числе использовать базы российские для того, чтобы можно было более качественно подготовить наших спортсменов к Олимпийским играм. Абмяняліся вопытам у правядзенні спартыўна-масавых мерапрыемстваў, падрыхтоўцы нацыянальных каманд, пагаварылі аб лічбавай трансфармацыі сферы фізічнай культуры. Кульмінацыя сустрэчы стаў мемарандум паміж Міністэрствам спорту і турызму Беларусі і Міністэрствам спорту Расійскай Федэрацыі у галіне процідзеяння допінгу ў спорце і барацьбе з ім. Очень важно вместе единой командой выступать на международных аренах, на площадках международных, таких как, например, Конвенция ЮНЕСКО, где мы должны отстаивать наши общие интересы, интересы государства, не допускать коллективной ответственности за государственную ответственность за применение, частные случаи применения допинга. Ну и, конечно, у нас очень большие перспективы. Вынікам сустрэчы таксама стала падпісанне праграмы супрацоўніцтва Расіі і Беларусі ў галіне фізічнай культуры. Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».